Па даручэнні прэзідэнта Беларусі Александра Лукашэнкі ўрад працуе над стратэгіяй сацыяльна-эканамічнага развіцця Аршанскага района. Шляхі і рэзервы выхаду на новы якасны ўзровень тэхнічнага аснашчэння і павышэння прафесійнай кампетэнцыі спецыялістаў абмяркоўвалі на выязных калегіях у Оршы, Міністэрстве адукацыі і аховы здароўя. Падрабязнасці ў Юліі Устінавай. Сацыяльна-эканамічнае развіццё Аршанскага района на асобым кантролі. Па даручэнні прэзідэнта Беларусі Александра Лукашэнкі 23 мая ўрад правядзе тут выязное пасяджэнне. А сёння праблемы і перспектыўныя накірункі развіцця Аршанскага района абмяркоўваюць спецыялісты на калегіях Міністэрства адукацыі і аховы здароўя. Вучымся не дзеля адзнакі, а дзеля жыцця. Дэвіз аршанскіх гімназістаў. Яркай маштабнай выставай прэзентацыі устаноў адукацыі района адкрылася калегія Міністэрства адукацыі. Больш за 28 тысяч навучэнцаў і больш за 3,5 тысячы педагогаў. 116 устаноў складаюць сістэму адукацыі района. И для яе развіцця ёсць істотныя рэзервы. Цель коллегии Министерства образования еще раз посмотреть проблемные вопросы, обсудить, найти пути решения. Аршанский регион очень важен в системе образования Витебской области. Он по всем показателям на втором месте в части ресурсов, количество педсостава и так далее. Поэтому хотелось, чтобы все результаты работы тоже как минимум были не ниже второго места. У бліжэйшы час трэба значна ўмацаваць матэрыяльную базу, выйсці на новы якасны ўзровень аснашчэння устаноў адукацыі, павысіць эфектыўнасць работы кадраў. У выніку гэта павінна дазволіць выйсці на больш высокі якасны ўзровень навучання і выхавання вучняў. Галоўнае, каб сістэма адукацыі рыхтавала дзяцей да выхаду ў самастойнае жыццё. Адзін з акцэнтаў міністр зрабіў на неабходнасці ўдасканалення адукацыйнай сістэмы. Трэба перагледзець навучальныя праграмы і змест падручнікаў, разабрацца з нагрузкай на школьнікаў. Для гэтага ўжо створаны спецыяльныя рабочыя групы. Да іх работы актыўна прыцягваюцца настаўнікі практыкі. Яшчэ адна рабочая група стварае новую канцэпцыю фарміравання заказу на падрыхтоўку кадраў. Спецыялістаў трэба рыхтаваць пад патрэбы нацыянальнай эканомікі. Необходимо коренным образом пересмотреть подходы к формированию заказа на подготовку кадров рабочих, служащих, специалистов. И здесь нужно идти в первую очередь от потребностей отраслей экономики и социальной сферы в тех или иных специалистах. В соответствии с поручением Президиума Совета Министров, главенствующим в плане прогнозирования потребностей в тех или иных кадрах для экономики страны будет выступать Министерство труда и социальной защиты и Министерство экономики. Стан і прыярытэты развіцця медыцыны Аршанскага района абмеркавалі на калегіі Міністэрства аховы здароўя. Праблемныя пытанні ў медыцынскім абслугоўванні самага густанаселенага ў паўночным рэгіёне Аршанскага района ёсць, але яны паступова вырашаюцца. В Аршанском регионе создается материально-техническая база. По поручениям главы государства будет в этом году окончено строительство Аршанской больницы. Практически будут созданы все необходимые условия для того, чтобы на базе города Орши, Аршанской больницы, работали все межрайонные центры, которые оказывали специализированную помощь не только жителям Аршанского района, но и Дубровна и Талачинского района. Задача забяспечыць даступнасць і якасць медыцынскай дапамогі. І для гэтага таксама ёсць рэзервы. Юлія Устінава, Александр Прыстаўка, навіны Орша.